Дорогие браты и сестры, сегодня мы слухаем Божие Слово и над ним разважаем. Мне особливо запали у серце слово апостола Павла у другім читанні, які марить про тое, каб учиніць кожнага чалавека дасканалым у Христе. Дасканалым у Христе. Калі паглядзім на жыццё людзей, то заўважаем гэтыя прыкметы імкнення да лепшага. Чалавек стараецца пастаянна паляпшаць сваё жыццё. Не заўсёды гэтыя памкненні ідуць правільнай дарогай. Гэта так. Але ёсць гэтае жаданне стаць лепшым. Можа, лепш штосьці рабіць, можа, лепш чымсьці валодаць. Па-рознаму гэта бывае. Сённяшні свет падказвае чалавеку, што вось варта быць вельмі прыгожым. Пагэтому эта індустрыя прыгажосці так развіваецца хутка. Шмат розных ёсць спосабаў, каб, не гледзячы на ўзрост, выглядаць маладым, прывабным. Таксама сучасны свет глядзіць на дасканаласць чалавека, як на дасканаласць фізічную. Калі ты малады і моцны, здаровы, значыць, ты дасканалы. Значыць, ты вось такі супермен. І на гэта таксама людзі у наш час звяртаюць часта ўвагу, як быць такім моцным, такім спартыўным чалавекам. І не заўсёды гэта дасягаецца правільнымі шляхамі. І не заўсёды гэта трэба мець, браты і сёстры, як першую мэту ў сваім жыцці. Вось сёння ў Евангеліі мы таксама чуем вось гэты дыялог, вось гэтыя две думкі, два погляды Марыя і Марта. Марыя, которая слухае слова Иисуса Христа, і Марта, которая працуе, которая завіхаецца дома, патрэбна ейная паслуга. І Jesús звяртае увагу: Марта, Марта, ты так шмат робіш, так шмат аб чым думаеш, так шмат пра ўсё клапоцішся, а патрэбна зусім іншае і зусім трошкі. Неяк аднойчы чуў я апавяданне пра адну жанчыну, бізнес-ледзі. Такая паспяховая жанчына, которая шмат што дабілася ў сваім жыцці. Сапраўды, шмат кліентаў, ідуць справы ўгору, развіваецца ўсё, даход вельмі добры, цудоўны. Але аднойчы сваёй сяброўцы яна прызналася: гэтая моя справа ўсяго жыцця, гэты мой бізнес, ён мяне проста з'ядае. Таму што ён патрабуе заўсёды шмат увагі. Я шмат інвестую, шмат прыкладаю намаганняў, а ён забірае мяне ўсё. Мой час. Не маю часу на сябе, на сваю сям'ю. Я ўжо не магу спакойна спаць начамі, таму што мушу задбаць, каб усё было ідэальна, дакументацыя, увесь гэты прагрэс. Але ў чым шчасце? У чым сэнс майго жыцця? Ці ў такой пагоні? Задае пытанне гэтая жанчына. Дарагія браты і сёстры, бачым, што шчасце ў нечым іншым. Што шчасце ў тым, пра што кажа нам сёння Jesús. Варта ў сваім жыцці правільна расстаўляць прыярытэты. І на першае месца ставіць не матэрыяльнае, нават не прыгажосць сваю, нават не сваю фізічную моц. Ставіць на першае месца трэба Jesúsa Христа, Божыя запаведзі, духоўны свет, который не менш рэальны, чым свет фізічны. І вось сёння мы молімся за маладую сям'ю, якая сёння прыходзіць у касцёл з маленькім дзіцяткам, з Раманам. Якая будзе будучыня гэтага дзіцяці, мы з вамі не ведаем, бо мы не ведаем і сваёй будучыні. Але мы молімся шчыра, каб яны былі шчаслівыя, каб яны ў сваім жыцці рабілі заўсёды правільны выбар. І бацькі, і гэта дзіцятка, якое будзе ўзрастаць на радасць сваім бацькам, сваім бабулям, дзядулям і на хвалу Божую. Мы таксама молімся за хросных, каб яны заўсёды мелі час для гэтага дзіцяткі, даваць добры прыклад, добрую параду. Так патрэбная сёння такая добрая супольнасць людзей, якія падтрымаюць добрым словам, учынкам, дапамогуць нечым.
А мы з вами з'яўляемся вось такой супольнасцю дзяцей Божых, якія прыходзім у гэты касцёл, каб слухаць Божае Слова, набірацца Божай моцы і пазней ісці ў гэты свет, які вакол нас, каб сведчыць пра святасць і пра дасканаласць. Все-таки дасканалым можна стаць, калі кажа пра гэта апостол Павел. Это не просто нейкая мара недосяжная. Дасканаласць чалавека дасягаецца праз духоўную працу над самім сабою. Аднойчы апостол Павел сказаў: «Бег скончыў, веру захаваў. Цяпер мне рыхтуецца вянок хвалы». Калі казаў ён гэтыя словы, ён меў на ўвазе спорт. У старажытнай Грэцыі вельмі папулярны былі алімпійскія гульні. І беглі гэтыя спартоўцы на выперадкі, хто хутчэй. І той, хто быў пераможцам, атрымліваў вянок. Сёння ў нас медалі ёсць, першае, другое, трэцяе месца. У тыя часы гэта былі вянкі. І апостол Павел параўноўвае сваё жыццё, сваё змаганне, свой жыццёвы шлях да гэтага спорту ў бегу. І ён хоча быць пераможцам. Поэтому, браты і сёстры, мы сёння таксама з вами углядаемся і на саміх сябе таксама, і на сваё жыццё. Мы ўсведамляем сабе нашу недасканаласць, нашыя слабасці, але няхай у нашым жыцці будзе заўсёды гэтая мэта вышэйшая, дасканаласць Божай моцы. Не тое, што прапануе сучасны свет, а тое, пра што кажа нам сёння Евангелие. І будучы умацаваныя Божым Словам, святымі сакраментамі, мы з вами зможам гэтага дасягнуць. Аман.